Усім прывітанне яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашукі. Мы працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі. Ну, як мы вам абяцалі, мы працягваем гэта абмеркаванне з нашай шаноўнай госцяй, кіраўніцай аб'яднанага пераходнага кабінета, лідаркай дэмакратычных сіл Беларусі Святланай Тихановскай. Добрый дзень, спадарня Святлана. Вітаю, спадарства. Спадарня Святлана, я ведаю, што вы адразу фактычна, можна сказаць, з самалёта і ў студыю. І я не думаў задаваць это пытанне, бо нас потым папракаюць, ім кажуць, што вы тут вот как бы пастаянна там прагібаецесь ці яшчэ што-небудзь. Але нам вот у тэлеграме мы далі абвестку там, што збіраем пытанні, і адно з першых пытанняў было ад чытача, там гледача пад нікам Джаз, адкуль сілы. Перш за цікавае меркаванне, што калі вы па-чалавечы пытаеце у іншага чалавека адкуль сілы, як ён сябе адчувае, то гэта нейкі прагіб. Ну, цікавая думка, канешне. Але ж тут у мяне няма іншага адказу, толькі той, што я чарпаю сілы ад беларусаў, насамрэч. Перш за ўсё ад тых, хто зараз знаходзіцца ў турмах, усё яшчэ 6 год, калі мне цяжка, перш за ўсё думаю пра іх. Па-другое, я вось толькі вярнулася з Украіны, дзе яшчэ атрымала такое, ведаеце, не то, што пазітыўную энергію ад і украінцаў, ад нашых ваяроў, ад беларусаў, якія там у цяжкіх умовах, але таксама працягваюць працаваць, то бок у іх не апускаюцца рукі, у украінцаў не апускаюцца рукі, якое мы маем права апускаць рукі. То бок бывае цяжка, бываюць там розныя выпрабаванні, скажем так, і асабістага характару, але ж, канешне, ты разумееш, што мы працуем на агульную мэту, і ты просто не маеш права станавіцца і апусціць рукі таксама. Вось так. Святлана, перш чым мы ўсё ж таки перайдзем да вось гэтых таких важных палітычных момантаў, ўсё астатняе таксама звязана з палітыкай, але троху такая звязаная з гісторыяй і з вашай асабістым жыццём пытанне, таму што мы з вами не планавалі, што менавіта на гэты дзень прызначыць інтэрв'ю. Дакладней, так атрымалася такое супадзенне, што менавіта сёння гэта той дзень у гісторыі найноўшай Беларусі, у які быў затрыманы ваш муж Сергей Тихановскі. Так супала, што вось мы спачатку мы дамовіліся на інтэрв'ю, а потым я паглядзеў календар і ўбачыў, што вось даты супадаюць. Як на вас гэты ўсё ж таки дзень адбіўся на вашым жыцці, на вашым характары? Вот вы зараз не думаеце пра тое, што вот каб ён тады не паехаў, каб ён не ўвязаўся, то ўсё б магло пайсці паінакш? Усё магло пайсці паінакш у розных выпадках. Шмат чаго, што адбылося ў 2020 годзе, гэта былі такія абставіны, якія, можа, і ад нас не залежалі. Я тады 29 мая, я нават, тады яшчэ не думала, што я пайду замест яго. Я на наступны дзень паехала ў Гародню, дзе яго затрымалі, шукала яго па ўсіх турмах, не знайшла, вярнулася, і вось думаю, што я магу зрабіць дзеля яго. І вось прыйшло гэта рашэнне, то бок яно паўплывала на ўсё жыццё і маё, і беларусаў, і ўвогуле Беларусі. Не было такой крыўды вот пасля, што навошта паламаў нам жыццё? Паламаў нам жыццё. Вам, Сергей сваім этим жаданнем. Ніколі так не думала. Хто паламаў жыццё беларусамі і Беларусі, гэта дыктатар. І, канешне, можна шмат аб чым шкадаваць, што не былі падрыхтаваныя, што вось так все адбылося, але ж не трэба перакладаць віну на саміх сябе ці на тых, хто з-за гэтага рэжыму ўвогуле адсядзеў у турмах. Я разумею, што, можа, кожны задаваў сабе гэтае пытанне, навошта я ў гэта увязаўся ці увязалася, навошта я там на марш пайшла, навошта я там калісьці ў 96-м ввогуле прагаласавала на рэферэндум, пайшоў. То пытанняў можа быць шмат, але, калі ласка, не перакладайце віну на сябе. Мы все разумеем, хто стаіць за ўсімі гэтымі рэпрэсіямі, пасадкамі і пагрозай незалежнасці Беларусі. Давайте звернемся ўсё ж таки да таго, што трымалася ў фокусе інфармацыйным не толькі беларускіх і украінскіх, але і замежных. Вось мы сёння размаўлялі з Александром Фрыдманам, і ён сказаў, што за мяжой замежныя СМІ таксама вельмі уважліва сачылі за вашым візітам ва Ўкраіну. Як вырашалася пытанне?
як прызначалася дата, як вызначаліся мэты, дакладней, з чым вы хацелі бы туды прыехаць? Ну, перш за ўсё хочу адзначыць, я думаю, што вам шмат хто гаварыў, што гэта насамрэч быў вельмі важны. Многія называюць гэта гістарычным візітам, і візіт важны сімвалічна, і чалавечна, і практычна, канешне. Як выбіраліся даты, вы памятаеце, што пасля моей першай сустрэчы з прэзідэнтам Зеленскім ён запрасіў мяне ў Кіеў, і, канешне, пачалася праца над арганізацыяй гэтага візіту. Мы хацелі з нашага боку, каб візіт адбыўся яшчэ ў сакавіку. Мы так сабе думалі на дзень волі, каб адзначыць яго ў Кіеве. Шмат абставінаў мелі месца і з украінскага боку, і потым з нашага, але ж пасля майго візіту ў Ерэван, дзе я сустрэлася з міністрам Сібігай, мы ўжо абмеркавалі канкрэтныя даты і пачалі да іх рыхтавацца. Цяжкасць візіту ў Кіев была ў тым, што нельга было пра гэты візіт гаварыць загадзя. Гэта з прычын бяспекі, немагчыма было і людзей уцягнуць у працу, і даты трымалі ў тайне, амаль да апошніх дзён. Таму, конечно, гэта шмат шкодзіла лепшай, можа, каардынацыі, арганізацыі, і сам візіт быў даволі кароткі таксама з прычын бяспекі. Гэта была просьба, скажем так, украінскага боку. Вось. Але ж ён адбыўся, і адной з галоўных мэт гэтага візіту мая асабіста была паказаць, што паміж беларусамі і украінцамі няма ніякай варожасці, што мы супраць адной краіны-агрэсара, якая не бачыць ні Украіну, ні Беларусь як асобныя краіны, якія могуць самі вырашаць, асобыя нацыі, народы, якія могуць самі вырашаць свой лёс. І тут, канешне, нам трэба аб'яднаць нашы высілкі супраць гэтага ворага. Ці атрымалася ўсё, што вы планавалі данесці да украінскага боку, пачынаючы ад прэзідэнта Зеленскага і працягваючы там іншымі палітыкамі, службоўцамі, з якімі вы сустракаліся? Ольга, хочу сказаць, што гэта быў вельмі цёплы прыём. Першая сустрэча была з міністрам Сібігай. Мы правялі даволі шмат часу, нават больш, чым было запланавана. Перш за ўсё, ён паказаў нам дасягненні украінскай ваеннай вытворчасці, новыя дроны, якія распрацоўваюць розную тэхніку, якая, напрыклад, эвакуе людзей з поля бою. Яны вельмі гэтым ганарацца, і там ёсць чым ганарыцца. Была практычная вельмі сустрэча, дзе мы абмеркавалі і між міністэрскую групу, якую нам патрэбна стварыць, каб больш шчыльна і канструктыўна працаваць паміж Украінай і дэмакратычнымі сіламі Беларусі. Мы абмеркавалі, канешне, і легалізацыйныя пытанні беларусаў, і цывільных, і ваенных. Падзякавалі, канешне, за прызначэнне спецпрадстаўніка Чарнагора на гэтую пасаду. Распавялі яму пра адкрыццё офіса дэмакратычных сіл у Кіеве і прывіталі, канешне, больш шчыльную супрацу ўжо ў межах Украіны. Шмат мы, канешне, абмяркоўвалі і павялічваючыся пагрозы з боку беларускіх тэрыторый, магчымая эскалацыя з нашай рэспублікі, каб і абмеркавалі, як нам разам паўплываць на беларусаў, каб не дапусціць уварвання з беларускага боку. Сустрэча з прэзідэнтам Зеленскім таксама была вельмі цёплая, асабліва пасля яго выступу на сцэне ў рамках саміту, дзе ён пажартаваў. Я бачу вашу рэакцыю. Вось, ну, гэта і фішка, канешне, прэзідэнта Зеленскага, жартачкі. Гэта вельмі добра таксама, што нават ва ўмовах вайны ёсць магчымасць і жаданне паказаць, што ёсць жыццё, і яно працягваецца. Ось цёплая сустрэча, дзе мы таксама паднялі шэраг пытанняў, і перш за ўсё гэта былі і санкцыі. Мы не бачым аніякага
карацей, Украіна не бачыць ніякай магчымасці спыняць санкцыі ці там затрымліваць іх, будзе толькі павелічэнне. Яны, канешне, будуць таксама размаўляць пра немагчымасць спынення санкцый з боку еўрапейскага звяза. Таксама мы бачым гэты павялічваючыся ціск, але ж пакуль меркаванне агульнае. Таксама падымалі галісцыйнае пытанне з прэзідэнтам Зеленскім і перадалі нават некалькі асобных кейсаў. Не каб гэтыя кейсы прасунуць, а каб паказаць на прыкладах, як пра што беларусам трэба праходзіць ва ўкраіне, каб атрымаць посведку, каб атрымаць дакументы. Аб супрацы шмат гаварылі пра медыякампаніі, зноў жа наконт агрэсіі з боку Украіны. То бок наша задача была у будучыні інстытуцыяналізаваць нашы адносіны і ўжо ў рамках пабудованых структур працаваць больш сістэмна. Вось мы, дарэчы, сёння гэтую тэму інстытуалізацыі адносінаў абмяркоўвалі з былым амбасадарам Украіны ў Беларусі Ігорем Кізімам, і ён кажа, што вельмі важна было б, каб па выніку такіх сустрэч быў канкрэтны дакумент, дзе прапісана, пазначана, якія пытанні трэба вырашаць, можа быць, нават тэрміны вырашэння тых ці іншых пытанняў. Ну, я так разумею, нейкіх такіх вот дэкларацый там, ці там дакументаў, планаў працы пакуль па выніку не было. Ну, такія рэчы яны не падпісваюцца падчас саміх сустрэч. Гэта ўжо потым такой ідзе фоллоуап. Мы прапановваем такі дакумент падпісаць, з нейкімі тэрмінамі, прапазіцыямі, і тады ён ужо узгадняецца. Канешне, гэта былі першыя сустрэчы такія афіцыйныя, на якіх увогуле стратэгічнае бачанне нашай супрацы абмяркоўваецца, а потым у дакумент яно ўжо лажыцца крыху пазней. Ну, то бок чакаем нейкага развіцця. Мы таксама шмат абмяркоўвалі, калі ўсё ж такі чакаць вынікаў, калі Украіна штосьці зробіць па тых праблемных пытаннях, якія вы агучылі, якія прадставілі прэзідэнту Зеленскаму, і якія ён как бы перадаў сваім памочнікам, там падначаленым, каб яны ўзялі на кантроль. Якія ў вас чаканні? Ну, мае чаканні, што гэта трэба зрабіць як мага хутчэй, бо для гэтага ёсць вельмі шмат прычын. Я ўпэўненая, што калі б гэтыя легалізацыйныя перашкоджанні былі знятыя, то больш беларусаў прыязджала б у краіну, каб валанцёрыць, больш прыязджала б, каб стаяць поруч са сваімі пабрацімамі. Мы абмяркоўвалі таксама тэму навучання беларускіх студэнтаў ва ўкраінскіх універсітэтах. Я думаю, таксама было вялікая цікавасць ад нашай моладзі там вучыцца в Украіне, няма гэтага моўнага бар'еру, можна ехаць і вучыцца. Мы все павінны разумець. Я думаю, што шмат хто вам ужо пра гэта казаў, што увогуле ёсць палітычная воля з боку прэзідэнта Зеленскага гэтую праблему вырашыць. Ёсць абставіны. Беларусь з'яўляецца з краінай суагрэсарам, і все гэтыя абставіны звязаныя з, перш за ўсё, з пытаннямі бяспекі. Мы прапаноўвалі некую сістэму верыфікацыі, напрыклад, людзей, бо мы ж разумеем, з чаго такія рызыкі могуць узнікаць. Вось, і мы понимаем, што там ёсць пэўная бюракратыя, але ж спадзяюся, што пытанне востра стаіць, і спадзяюся, што будзе палітычная воля вырашыць гэта пытанне хутка. Спадарня Светлана, такое трошку канспіралагічнае пытанне на тэму таго, што вось апошнім часам кіраўніцтва Украіны шмат увагі звяртае на ўзрастанне па ўзроўню пагрозы з боку магчымай Беларусі ў дачыненні да Украіны, там вучэнні ядзерныя, там нешта яшчэ. Хтосьці сказаў, гэта ІПСО, якое Украіна праводзіць, падрыхтоўваючы, можа быць, сваю спецаперацыю, каб вот вайсці войскамі на тэрыторыю Беларусі, каб вот гэтую пагрозу, яна каб знікла, каб яе прыбраць, этую пагрозу, а каб гэта не выглядала як акупацыя, то яны прывязуць дэмакратычныя сілы, умоўна кажучы, Ціхановскую на белым абрамсе, і скажуць, вот как бы прадстаўніца дэмакратычных сілаў і гэтак далей. Як вы ці чулі вы такое, і як вы да гэтага паставілі?
Ну, это нейкая вельмі складаная шматгадовая канспіралогія насамрэч. Ёсць прызнакі таго, што у Беларусі насамрэч рыхтуецца да нейкай эскалацыі. Гэта можа быць ІПСО, а можа і не быць ІПСО. Мы памятаем все добра 22 год, таксама казалі ІПСО, і вось пачалося ўварванне. Я недавно слухала даклад Белпола, дзе там шмат цікавых рэчаў, але ж адна з мне зразумела то, што на тэрыторыі Беларусі будуецца, разбудоўваецца інфраструктура ваеннага характару, якой там не павінна быць, калі краіна не рыхтуецца да вайны ці нейкай эскалацыі. І будьце упэўнены, што у краіны таксама ёсць людзі, якія з тэрыторыі Беларусі дакладваюць пра тое, што адбываецца, і наш Белпол, і іншая структура, і кіберпартызаны таксама дапамагаюць у рознага кшталту інфармацыі, таму я б, канешне, не ставілася да гэтых настрояў як да занадта алармісцкіх. Мы павінны быць гатовыя да таго, што з тэрыторыі Беларусі зноў паляцяць ракеты, можа, ўжо не танкі, не войскі пайдуць, бо сітуацыя, яна адрозніваецца ад сітуацыі 22 года, але ёсць розныя тыпы і гібридных атак, і ўсё можа мець месца. І, канешне, нашы моцныя словы прэзідэнта Зеленскага на вельмі ўплываюць на разуменне наших еўрапейскіх партнёраў, што такое можа адбыцца. Мы ж бачым, што пагроза не толькі у бок Украіны, але і ў бок краін еўрапейскага звязаная, застаецца. І таму лепш дапамажыце мне, чым мне да. Вось. Мне адразу прыйшло ў галаву слово такое народнае, але не... Вось. Таму трэба адсочваць, што адбываецца, але, канешне, што трэба рабіць зараз, гэта гаварыць з беларусамі ўнутры краіны. Асабліва з тых, хто ўдзельнічае у войсках, у там нейкіх аперацыях, бо нам было вельмі чётка сказана ва ўкраіне, што калі нешта такое адбудзецца, то Украіна будзе рэагаваць люстэркава. То бок, і мы бачым, што Украіна ўжо досыць моцная і зачэленджыла і Расію, і што адбываецца зараз у Расіі. Таму я б, канешне, на месцы рэжыму, які зараз утрымлівае ўладу, і я спадзяюся, можа яшчэ хоць на нешта уплываць у ваенным сэнсе, што яны пра гэта яшчэ 10 раз падумаюць, трэба гэта нашай краіне ці не. Я звярну увагу, што фактычна усе эксперты, з которыми я гаварыў на гэтым тыдні, і ўзгаданы Ігор Кізім, і Евген Магда, і там іншыя казалі пра тое, што запознена. Занадта трэба было раней наладзіць гэтыя кантакты з дэмсіламі, неяк так вот візітамі абменьвацца і гэтак далей. Ну, сёння-то мы, конечно, можам казаць запозна, там не запозна, што далей? Ёсць такія планы, ёсць перспектывы, пра што дамовіліся, там калі наступны візіт, можа быць, зараз уже Зеленскі да вас прыедзе. Ну, Зеленскі прыязджаў у Вільню, я тады жыла. Не, насамрэч, гэты першы афіцыйны візіт па запрашэнню прэзідэнта быў патрэбен, каб адчыніць дзверы, каб усе інстытуцыі, арганізацыі ў Украіне пабачылі, што ёсць палітычная воля супрацоўнічаць з беларускімі дэмакратычнымі сіламі. Быў зроблены, так званы выбар. Да, мы не супрацоўнічаем, не працуем з рэжымам Лукашэнкі і ніколі не прабачым, а вось ёсць дэмакратычныя структуры, якія ўжо ўмацавалі свой давер і на міжнароднай арэне, і сярод беларусаў, і вось мы бачым іх як партнёраў у сумеснай барацьбе супраць расійскага эга, скажем так. Вось, і калі такі палітычны дазвол, благословення, яно ўжо ёсць, то тады нашмат лягчэй працаваць з іншымі інстытуцыямі. І ўжо наступныя візіты, я ўпэўнена, яны будуць, ужо можна арганізоўваць і без сустрэч на высокім узроўні. Я, канешне, б хацела яшчэ і наведаць і Харків, і Адэсу, і Львів. Там паўсюль ёсць і беларусы, і ваяры нашы, хочацца і сустрэцца, паглядзець больш шчыльна, як жыве Украіна. Таму
вось гэтыя стратэгічныя мэты мы сабе уяўляем, якія мы абмеркавалі з прэзідэнтам і з міністрам, і далей ужо можна па розных накірунках працаваць. Павел Павлович добра адпрацаваў свой накірунак прыцягнення да адказнасці. Не вельмі мы шчыльна закранулі, напрыклад, супрацоўніцтва па культуры, там па адраджэнню. Это ўсё таксама можна разам з украінцамі, ведаючы іх досвед, таксама адпрацоўваць і сумесна працаваць над шматлікімі пытаннямі. Таму гэта ўжо зараз мяч на нашай старане, што мы можам прапанаваць, як мы сарганізуемся і уключым украінскія арганізацыі, ініцыятывы таксама ў гэтую працу. Палітычна ёсць разуменне, што мы будзем супрацоўнічаць. Зноў жа, міжміністэрская група, гэта і будзе такі палітычны парасон, пад якім будуць працаваць ужо ўсе астатнія. Было дастаткова, я б не сказаў, што просто вельмі шмат, але былі там нейкія ці крытычныя заўвагі, ці там крыўды нейкія выказваліся, там не таму медаль далі, не там то, можа быць, сказалі, але адзін з момантаў можа быць сапраўды. Ёсць ён ці нема? Вот вы просто скажыце. Кажуць, варта было б ўсё ж таки Святлане падчас прыезду ва ўкраіне сустрэцца з беларусамі Украіны. Ці была такая сустрэча і ці была магчымасць такой сустрэчы? Перш за ўсё хочу сказаць, што гэта быў вельмі кароткі візіт. Усяго 2 дні, ён быў проста запоўнены з самага ранку да позняга вечара. Я сустракалася з некаторымі беларусамі ў рамках там і асобных сустрэч, у рамках, напрыклад, адкрыцця місіі дэмакратычных сіл у Кіеве. Сустракалася з рознымі групамі наших военных, якія зараз воююць за Украіну і за Беларусь. Вось. І, конечно, ўсё не мацуеш у 2 дні. Мне было вельмі важна аддаць пашану нашим загінулым героям, і я наведала шмат месцаў, дзе ушаноўваюць памяць, і, конечно, прыярытэт для нас быў палітычныя сустрэчы. Я хочу адзначыць, што гэта не апошні візіт. Я вельмі ўдзячна ўсім беларусам, якія зараз знаходзяцца в Украіне і працуюць з сваімі цудоўнымі ініцыятывамі, дапамагаюць Украіне, дапамагаюць беларусам, і, конечно, я не хотела, конечно, нікога пакрыўдзіць, просто вельмі мала гадзін у сутках. Так. І я ўпэўнена, што ў наступны раз я больш увагі удзелю беларусам менавіта, бо і запытаў і медыа было таксама шмат. То ўсё трэба адпрацаваць, і я спадзяюся, што мы ўжо наступны візіт падрыхтуем больш шчыльна і сумесна менавіта з беларусамі в Украіне. Бо, як сказала папярэдне, што не было магчымасці моцна загадзя рыхтавацца. Вельмі шмат каментароў, вельмі шмат пытанняў. На жаль, я ўсе не магу прачытаць. Выскакваюць толькі на экран і кідаюцца ў вочы тыя, якія прыходзяць праз данат. Гэта не пытанне, гэта проста сцвярджэнне ад Ефіма Касіна. Ён піша: хто бы што не гаварыў, а Святлана Георгіевна, мой прэзідэнт, была, ёсць і будзе, жыве Беларусь. Калі ласка, каб лепей было бачна, можаце скарыстацца такой жа самай функцыяй, задаць пытанне. Нават крытычная. Святлана не баіцца крытычных пытанняў. Воля, не ведаю, ці гэта імя дзяўчыны, ці гэта блок Воля, піша. Пытанне задалі загадзя таксама пад нашым YouTube-каналам. Ці магчыма стварэнне беларускага вызвольнага войска і пажадана не ва Ўкраіне, а ў Еўропе, пытаюцца. Мы гэтым пытаннем задаваліся ўжо некалькі гадоў таму, пасля пачатку поўнамаштабнага ўварвання Расіі ва Ўкраіну, бо было тады шмат цікавасці да стварэння такіх груп, каб людзі маглі рыхтавацца да ваенных дзеянняў ва Ўкраіне, каб ідці в Украіну ўжо падрыхтаваны. Не адна нам было вельмі ясна сказана, што ніводная краіна у Еўропе, мы працавалі і з пэўнымі краінамі, але і на ўзроўні Еўразвязу, ні адна краіна не пагодзіцца, каб на тэрыторыі ствараліся групоўкі ваеннага характару. І мы разумеем, што в Украіне
такое таксама амаль немагчыма, бо там ёсць свае ваенныя структуры, і мы проста павінны убытоўвацца ў гэтыя структуры. Таму, на жаль, адказ не. Ці атрымалася камунікацыя і знайсці паразуменне з добраахвотнікамі? Ёсць розныя погляды і розныя групы ўвогуле сярод добраахвотнікаў. Былі каменты, вось я сустракалася з добраахвотнікамі, былі каменты, што вось трэба было прыехаць раней, мы там ужо пачалі свае легалізацыйныя пытанні, напрыклад, вырашаць, а вы вось толькі прыехалі, мы ўжо тут ўсё зрабілі. Я, конечно, ім падзякавала. Гэта так, беларусы і павінны рабіць, за нас ніхто нічога рабіць не будзе, так? І я кажу, зараз, калі ўжо ёсць палітычная больш воля і разуменне, што адбываецца, можа гэты працэс просто пойдзе лягчэй. Як беларусы і ў іншых краінах таксама працавалі над легалізацыйнымі дакументамі пасля вось немагчымасці аднавіць пашпарт. Я ні ў коім разе не параўноўваю сітуацыю ва ўкраіне і іншых мірных краінах еўразвязу, але ж, канешне, беларусы, лёс у нас такі, што мы павінны быць ініцыятыўныя і самастойныя. Але ж у той жа зале сядзеў там іншы добраахвотнік, які падзякаваў за працу і разумее, што я не магу рабіць там працу ваенных, там не быць на перадавой, але ж я магу рабіць працу палітычную, і гэта як птушка з двума крыламі. З адным такая птушка не паляціць, таму мы павінны больш супрацоўнічаць, каардынавацца. І, канешне, я вельмі ўдзячная за вось гэтыя спробы. Ўжо некаторы час яны ідуць больш шчыльнай супрацы. Я тут удзячная і прадстаўнікам свайго кабінету, які з'яўляецца такім мастом паміж ваярамі і беларускімі дэмакратычнымі сіламі. Шмат чаго адбывалася з 22-го года, і розныя былі сітуацыі, але ж трэба перакрэсліць ужо все гэтыя абіды, і хто важнейшы, не важнейшы, а проста працаваць разам, бо мэта у нас адна, як бы банальна гэта не гучала. Вось, дарэчы, пра працаваць разам пытанне досыць арыгінальнае ад Хеджгера. Як будзе працаваць Святлана з апазіцыяй супраць офісу? Ці можна іх неяк перацягнуць на свой бок? Мы стараемся будаваць дэмакратычную супольнасць. Так, і я разумею, што ўжо стварылася апазіцыя да офісу, хаця мне здаецца, што ў нашай сітуацыі было б адэкватней мець агульную апазіцыю супраць рэжыму Лукашэнкі. Я панимаю, што цкаваць офіс, там, Ціхановскую на прасткі нашмат лягчэй, чым нешта рабіць супраць Лукашэнкі, яго сістэмы і яго рэжыму, але ж мы выбіраем розныя шляхі, скажам так. І ёсць крытыка канструктыўная, ёсць неканструктыўная, тут трэба разглядаць. Калі ёсць канструктыўныя прапановы, і нават калі яны апазіцыйныя, то у нас ёсць інстытуцыі, у нас ёсць свабодныя медыа, якія гэта прапановы могуць выслухоўваць і выносіць на абмеркаванне людзей. І калі мы разумеем, што вось пытанне стаіць востра, то гэта, конечно, к гэтаму трэба прыглядацца і абмяркоўваць таксама у сваіх структурах. Вось, таму, калі гэта вось нешта асабістае, конечно, ніхто там да гэтага сур'ёзна не ставіцца, калі там колькі ты сёння котлет пажарыла ці ў такім духе. Так. Я думаю, что паколькі Святлана сказала, что візіты, сустрэчы і супраца з Украінай, з уладамі Украіны будзе працягвацца, то мы, я думаю, не раз яшчэ да гэтай тэмы звернемся, таму, можа быць, зараз да іншых тэмаў, але завяршаючы, мы шмат бачылі, чыталі вось гэтых жахаў, якія адбываюцца ва ўкраіне ў Кіеве, тым жа самым пасля абстрэлаў расійскіх акупантаў. Вы на свае вочы пабачылі не толькі вынікі гэтых абстрэлаў, але ночка таксама першая была, я так разумею, досыць гарачая, таму што таксама былі абстрэлы. Якія былі эмоцыі, уражанні? Насамрэч, Дміцер, можа, нам пашанцавала, нельга такое слово употребляць? Ужываць, так, бо гэты моцны абстрэл, ён быў уначы напярэдадні. І калі мы былі ў Кіеве, то абстрэлаў не было увогуле. Але ж, канешне, я бачыла вось гэта разбураныя будынкі, я бачыла пагарэлыя машыны, і што я бачыла яшчэ, гэта то, як хутка ўсё адбудоўваюць. Там, напрыклад, напярэдадні ў міністэрстве замежных спраў былі выбітыя вокны, ўжо на наступны дзень усё было добра. То бок там сістэма дапамогі, і яна працуе вельмі добра, і па-іншае, ось стаіць зруйнаваны
будынак, а побач мірнае жыццё. Это не доказ таго, што людзі прызвычаіліся, ўжо нават не звяртаюць увагі на гэта. Гэта ж все равно пранізана болью, пранізана гэтай ненавісцю расійскай да моцы Украіны. Але ж людзі стараюцца і жыць, працаваць і нават у такіх умовах. Таму я, конечно, захапляюся моцным украінскім народам і хочу адзначыць, што там таксама ёсць і свае складанасці, і таксама ёсць, можа, і нейкія сваркі там унутраныя, але калі ёсць агульная мэта супрацьстаяць расійскай агрэсіі, людзі аб'ядноўваюцца. І я, канешне, бачу, што нам можна браць прыклад з украінцаў ось у такіх цяжкіх умовах. Вы сказали, что зараз на фоне того, что магчымасць там ці верагоднасць нейкай там агрэсіўных дзеянняў з боку Беларусі она подвышаецца, трэба працаваць і з беларусямі ўнутры Беларусі, даводзіць інфармацыю пра сітуацыю і как бы і ўсё астатняе. З гэтай нагоды я не ведаю, ці бачылі вы, паспелі пачытаць ці не, Мікалай Статкевіч напісаў свой допіс датычна вось структураў дэмсілаў за мяжой. Ён сцвярджае там, што, маўляў, гэтыя структуры павінны найперш займацца вырашэннем праблемаў дыаспары і не гаварыць там пра нейкія там палітычныя амбіцыі, пра нейкія там справы, што ў Беларусі ўсё адно вырашыцца пытанне тымі, хто знаходіцца ўнутры Беларусі і гэтак далей. І вот пытанне было, што вы можаце адказаць Мікалаю Статкевічу і іншым, хто лічыць, што дыаспары варта займацца выключна пытаннямі дыаспары? Я разумею такое стаўленне, але ж я мяркую, што не трэба штучна падзяляць беларусаў на тых, хто застаўся, тых, хто з'ехаў, на дыяспару, не дыяспару. Людзі з'язджалі не па сваёй волі. Людзі не сталі дыяспарай у такім нармальным разуменні гэтага слова. Гэта людзі, якія шмат хто з которых хоча вярнуцца таму, яны працуюць дзеля змен у Беларусі, дэмакратычных змен. І я разумею, што ёсць шмат людзей, якія знаходзяцца на тэрыторыі Беларусі, якія таксама хочуць гэтых перамен. А мы, як беларускія дэмакратычныя сілы, нам трэба працаваць і па праблемах дыяспары, і па незалежнасці Беларусі, і да прыцягнення адказнасці рэжыму Лукашэнкі, і рыхтавацца да перамен, рыхтавацца да новага вакна магчымасцяў. То бок задач шмат. Калі у прыхільнікаў такога падыходу ёсць разуменне, як беларусы ўнутры краіны могуць дапамагчы гэтаму працэсу транзіту ўлады ў Беларусі, так, і знішчэння дыктатуры, то гэта толькі дзеля Беларусі. Калі ласка, у нас тут не момант спаборніцтва, некага супрацоўніцтва. Спаборніцтва, мы павінны супрацоўнічаць разам. Калі ты на зямлі можаш нешта рабіць, калі ласка, рабі. Як мы атрымліваем інфармацыю з унутры краіны? Асобныя людзі, якія гэта робяць. Не крычаў паблік, што я вось такі герой, я тут так шмат раблю, проста ціха робіць тое, што можа. Канешне, ён стварае, той чалавек стварае дынаміку пераменаў у Беларусі. Чалавек за мяжой таксама можа ствараць такую дынаміку. Не трэба спаборнічаць. Я не разумею вось такіх настрояў, калі спрабуюць сутыкнуць лбамі. Кожны важны на сваім месцы. Кропка. Давайте ўжо да іншых тэмаў звернемся. Сусветнае, можа быць, пытанне. Таксама ад джаза раней перад эфірам было зададзенае. Наколькі пытанне Беларусі зараз істотнае для Европы, США, Украіны, іншых краінаў? Слушайте, я, конечно, не буду тут лукавіць і казаць, што яно там уперадзе планеты ўсей. Не, трэба вельмі шмат працаваць, каб пытанне Беларусі стаяла ўвогуле на парадку дня. Я, конечно, бачу, ёсць цікавасць да Беларусі, яна такімі хвалямі, але ж і час ад часу Беларусь увогуле там недзе не упамінаюць, напрыклад, на паседжаннях высокага ўзроўню. І наша задача, каб гэтага не адбывалася. І чаму важна? Гэта шматлікія сустрэчы, шматлікія
і канферэнцыі міжнародныя і прысутнасць беларусаў на любым узроўні по свету, бо забудуць праз пару дзён, калі мы не будзем пра сябе заяўляць. І я вдзячная кожнаму, хто разумее гэта і хто не кажа, што ой, што б мы там Беларусь так бы існавала і без гэтых удзелаў у розных паседжаннях, канферэнцыях, візітах і гэта далей не існавала б. Ужо б склалі ў одну кучу з Расіяй, ужо пра нас бы забылі, ніхто б не займаўся беларускімі пытаннямі. І таму ведаеце, вот я вельмі ганаруся, хаця там хейтары ёсць, якія маю працу офіса, кабінета увогуле дамсіл вельмі прыніжаюць, але мне часам здаецца, што нават нашыя замежныя партнёры настолькі цэняць тое, што мы робім, і кажуць, што яны не бачылі яшчэ ўвогуле ніводнага дэмакратычнага руху, які 6 год трымае планку. 6 год запар з намі сустракаюцца на вышэйшым узроўні. Мы там прыехалі з Італіі прэм'ер-міністр, прэзідэнт. Вось толькі з Нідерландаў к вам у студыю, дзе сустракалі новага прэм'ер-міністра. Ведаеце, калі пра сябе не заяўляць, яны увогуле не будуць думаць пра Беларусь. Ты тлумачыш, чаму Беларусь стратэгічная важны накірунак, чаму у перамовах па Ўкраіне беларускі аспект павінны быць прысутны, чаму рэпрэсіі не трэба замоўчваць, каб не стаць, не ведаю, там Туркменістанам, дзе таксама ёсць палізняволеныя, але пра іх увогуле ніхто не кажа. Транснацыянальныя рэпрэсіі, усе гэтыя пытанні трэба прагаворваць, бо яны не існуюць у паўсядзённым жыцці лідараў іншых краін. І таму не забыліся, мы дзеля гэтага працуем, і каб не вярнуліся краіны да business as usual з Лукашэнкам, павінны разумець, што пралукашэнкаўскія лабісты вельмі моцна працуюць, каб пераканаць нашых замежных партнёраў, каб змянілі ўжо полісі наконт Беларусі. Ужо колькі можна, 6 год прайшло. І тут ці мы працуем, каб паказаць волю народа, так? Ці лукашэнкаўскія лабісты, у якіх нашмат больш рэсурсаў, і за гэтыя 6 год они не змаглі пераканаць. І тут я вдзячна кожнаму беларусу, які разумее гэтую працу, шануе гэтую працу і ўкладаецца. Ну, лукашэнкаўскія лабісты лабіруюць за то, каб перагарнуў старонку і Еўрасаюз, і Амерыка, і ўсё забыўся, і ўсё спусціў. Але ёсць і тая частка дэмакратычных сілаў, якая кажа, што трэба ісці насустрач, трэба перамаўляцца, трэба мяняць стратэгію, выцягваючы людзей з-за кратаў. Вы былі на той же сцэне, калі Марыя Калеснікава казала про эту фразу, якая выклікала вялікую дыскусію у сацыяльных сетках і ў медыа пра тое, што там змагацца не з Лукашэнкам, а за беларусаў. З аднаго боку правільна, супраць усяго дрэннага, за ўсё добрае і гэтак далей. Але такое адчуванне, што как-то троху нестыкоўка. Ці, можа быць, сапраўды час прыйшоў памяняць стратэгію. 6 гадоў прайшло. Па-першае, насамрэч, я вельмі рада, што такія дыскусіі ёсць, што ёсць рэакцыя на іншы пункт гледжання. Насамрэч, калі немагчыма праводзіць апытанкі, там, такія шырокія, то вельмі зручна, калі ёсць месца такім дыскусіям, і можна замераць тэмпературу сярод беларусаў, бо мы бачым рэакцыю на такога кшталту заявы, і па дыскусіях можам разумець увогуле, якія настроі у беларусаў. Мы ж таксама хочам шаг насустрач. Вось як бы гэта не гучала, мы хочам шаг насустрач прадстаўнікам рэжыму, скажем так. Я не кажу зараз пра Лукашэнку. Мы хочам нацыянальны дыялог. Мы хочам не каб Лукашенко, яго памагаты размаўлялі з Еўропай, ЗША, там яшчэ з кімсьці, каб мы размаўлялі з імі. І мы гэта таксама закідваем гэтыя прапановы нашым саюзнікам. Дапамажыце нам знайсці пляцоўку і неяк паразумецца з рэжымам, каб абараніць нашу незалежнасць. Такія прапановы таксама ёсць. Але рэжым на гэта не пойдзе, пакуль яго не прымусяць гэта зрабіць. Што прымушае рэжым пайсці на саступкі? Гэта санкцыйны ціск, гэта палітыка ізаляцыі.
і без ціску мы разумеем, і вызваленняў не было б. І таму калі кажуць давайте Еўропа здымайце санкцыі, можа быць Лукашенко правіць гуманізм і вызваліць людзей, да, мы па-за скобкамі оставляем, што будзе магчымасць набраць новых, тых, хто з'ехаў, не змогуць вярнуцца, то бок без сістэмных змен у Беларусі про якое пацяпленне ўвогуле мы можам казаць, да? Гэта нейкія касметычныя там яшчэ 800 людзей, пра якіх мы ведаем, выпусцяць, гэта будзе выдатна, мы канешне welcome вітаем такія крокі, мы павінны разумець, што колькі не ўлічаных, пра колькіх людзей мы не ведаем і што рэпрэсіі працягваюцца, то бок рэжым зрабіць шаг таксама насустрач спыні рэпрэсіі, хаця б на месяц, дай паглядзець, як выглядае Беларусь без штодзённых рэпрэсій. І у нашых саюзнікаў на дадзены момант вельмі моцная пазіцыя, няма ніякага там апетыту мяняць палітыку. Мы, канешне, можам нават вітаць нейкія контакты з рэжымам на нізкім узроўні, каб адчуць атмасферу там, але ж кожная там дэлегацыя, якая едзе ў Мінск там на працоўным узроўні, яны павінны ставіць перш за ўсё пытанні палізняволеных, пытанні спынення рэпрэсій. Рэжым пра гэта не хоча гаварыць. Вы думаеце, што з рэжымам не гавораць? Гавораць. Але як толькі палізнявольны, у нас няма палізнявольных. Рэпрэсій у нас няма рэпрэсій. Давайте пра гандаль пагаворым, там пра поташ, пра угнаенні пагаворым, так, там пра што заўгодна, але не пра людзей. Нас, беларусаў, не павінна гэта ўстрайваць. У нас ёсць іншая мэта, у нас людзі павінны дыхаць вольна ў Беларусі. Гэта наша мэта. І таму і ўвогуле, і калі ідуць гэтыя наратывы, што хай ўжо Еўропа здыме санкцыі і Лукашенко можа быць выпусціць усіх, фактар вайны не ўлічваецца. І гэта фактар, які проста немагчыма выкрэсліць, і мы все разумеем, што санкцыі былі ўведзеныя за вайну, і пакуль Лукашенко эскалюе, там тэстуе арэшнік ядзерную зброю, то з якога такога перапугу Еўропа ўвогуле павінна пераглядаць сваю санкцыйную палітыку. Трэба больш выкарыстоўваць інструментаў, каб ціснуць на рэжым. З такімі рэжымамі немагчыма, іх немагчыма пераадукаваць, яны з імі амаль немагчыма дамовіцца, і мы не павінны забываць пра ўжо 30-гадовую гісторыю дыктатуры. Колькі разоў гэта было? Усе спадзяюся, што літоўцы падрыхтавалі вельмі такі цікавы графік, будзе ён публічны ці не, як развівалася супрацоўніцтва з Беларусю. Вось такімі хвалямі. Пайшлі рэпрэсіі, дээскалацыя, рэпрэсіі, дээскалацыя. Ці гэта будзе наступны віток гэтага графіку, ці ўжо будзе вось канец і новы этап гісторыі сучаснай Беларусі. Можа быть, развееце страхі мае, таму што мяне вельмі напалохаў у панядзелак Аркадий Мошас у нас у эфіры. Мы з ім, это эксперт Фінскага інстытута даследаванняў стратэгічных палітолог. Мошаса я ведаю, я просто не ведаю, што ён казаў. Не ведаць, я вам раскажу. Мы з ім закранули тэму візіта Коўла, чаму ён адклаўся, там перанёсся, там доходзяць чуткі, што захварэў, з-за хваробы перанеслі, але Моша скажа, што ситуация такая складывается, с одного боку вось гэтые военные ядерные вучэнні, с другого боку Европа и конкретно Литва, Польша, Украина стали вельмі так прынцыпова отказали на прапанову пропустить транзит беларускага калія праз сваю тэрыторыю, і перамовы заглохлі, і ён кажа, я ўвогуле сумняюся вельмі моцна, што Коул не то, што нават бліжэйшым часам, а што ўвогуле паедзе, і што гэты працэс перамоўны можа цалкам спыніцца. А калі спыніцца гэты працэс, то і спыніцца па амерыканскаму трэку вызвалення палітвязняў. Вы ж ўсё-такі у кантакце з Коулам. Што там адбываецца? Чакаць, не чакаць? Размаўлялі мы недавно са спадаром Коулам. Перамовы працягваюцца. Яны ідуць досыць цяжка. Хочу адзначыць, але ж гэта яўна не канец гэтаму перамоўнаму працэсу. Вось таму я спадзяюся, што не буду казаць нейкую временную рамку, часовую рамку, але ж спадзяюся, што мы досыць хутка
пабачым вызвалення новай групы людзей. Мы павінны разумець, што калі абмяркоўваецца кожная група, гэта ставіцца шэраг пытанняў. Магчымасць застацца ў Беларусі, ці павінны будуць з'ехаць, у якую краіну, на якіх умовах, з дакументамі, без дакументаў. То бок, якая група, там, гэта жанчыны, ці гэта хворыя, там шмат ёсць нюансаў, і гэта ўсё трэба абмяркоўваць, і пазіцыі і рэжыма могуць мяняцца кожны дзень. Таму я б не была такой песімістычнай, як спадар Мошас, але, канешне, зноў жа вяртаючыся да дынамікі і вось узмацнення ваеннага ціску, патэнцыяльнага ціску з боку Беларусі, таксама могуць уносіць карэктывы ў гэты працэс. Мы павінны памятаць, што Беларусь гэта, можна сказаць, закладніца больш шырокага геапалітычнага кантэксту, і таму там не губляюць вот это імкненне выратаваць усіх закладнікаў з беларускіх турмаў. Там добра разумеюць словы прэзідэнта Трампа: 1300, як мінімум, hostages павінны быць вызвалены. І таму яго каманда над гэтым працуе. Ну і яшчэ адзін палітык, з якім вы добра знаёмыя, Макрон. Тэлефанаванне яго Лукашэнку. Безумоўна, першая галоўная частка — гэта папярэджанне, якія Макрон зрабіў Лукашэнку, калі той ўсё ж такі пойдзе на паваду Масквы і ўцягнецца ў канфлікт. А другая частка — гэта ён заклікаў Лукашэнку ўсё ж такі да дыялогу з Еўропай. На ваш погляд, у гэтых словах Макрона няма прыкметы таго, што Еўропа ўсё ж такі хоча трошачку дыскурс адносінаў з Мінскам мяняць? Перш за ўсё хочу сказаць, што мы загадзя ведалі, што гэта размова будзе мець месца. Мы ў каардынацыі з нашымі партнёрамі. Нас сразу папярэдзілі, што гэта не легітымізацыя, што гэта не нейкае там поўзанне на каленях перад Лукашенко. Гэта проста моцны сігнал, каб папярэдзіць рэжым Лукашэнкі не эскаляваць наконт Украіны. Гэта быў асноўны пасыл. Мы павінны памятаць, што з 2020 году ўжо некалькі разоў былі размовы з Лукашенко, і канцлер Меркель званіла, і тады спадар Макрон, прэзідэнт Макрон, вось уже другі раз. Рэжым Лукашенко хочацца ўспрымаць такія спробы камунікацыі як выхад з ізаляцыі, як легітымізацыю, але гэта не, гэта іншы кантэкст. Я пэўнена, што калі Макрон кажа пра размову з Еўропай, то ёсць шэраг умоў, якія Лукашенко перад гэтым павінен выканаць. Гэта і вызваленне людзей, гэта станоўка рэпрэсій. То бок не ідзе, это не запрашэнне да стала перамоваў з Еўропай такой напрасткі. Вось таму я нармальна, скажем так, да гэтага стаўлюсь. Ёсць такія асаблівы час, калі такое можна рабіць. І вось мы пасля гэтага сустракаліся і з іншымі кіраўнікамі, скажем, дзяржаў на розных узроўнях. Ніхто не ўспрыняў гэты званок як нешта такое, як паварот палітыкі Францыі ў іншы накірунак. Там ёсць выпрацаваная усімі краінамі еўразвяза палітыка, якая не вымушана мяняцца без такога вельмі грунтоўнага абмеркавання. Гэта проста спроба Лукашэнку папярэдзіць. І два пытання кароткіх на завяршэнне. Я ведаю, што і стаміліся, і часу не шмат. Я вярнуся да вашай паездкі Нідерландаў, з якой вы толькі што з самалёта пазнаёміліся з новым прэм'ер-міністрам, пабывалі ў Гааге, паглядзелі на той будынак, дзе Лукашэнку судзіць будуць. Я-то не бачыла, бачыў мой дарадца. Кажа, вельмі прыгожа. Прыгожа будзе сядзець Лукашэнка. Але калі вярнуцца да гэтага візіта і перамоваў, налажаныя адносіны, то есть давялося новаму прэм'еру па новай расказваць беларускую сітуацыю, ці там ужо ў курсе? Якой супрацы з Нідерландамі чакаеце? Перш за ўсё я хочу сказаць, што, канешне, кожны новы палітык, які прыходзіць на высокія пасады ў кожнай краіне, гэта новы этап супрацоўніцтва. І чалавек, які не быў з намі ў 2020 годзе, яму нашмат цяжэй зразумець і наша адчуванне, і ўвогуле гісторыю гэту
нашай барацьбы, але ж знаходзім агульную мову, і вось, напрыклад, новы прэм'ер, ён вельмі малады, і ён вельмі дынамічным, і ён на здзіўленне быў вельмі дасведчаны пра Беларусь, можа, яго добра прабрафавалі, але выглядала, што яго такая вельмі высокая цікавасць да нашай краіны, запэўнілі что их политика не меняется. Мы, конечно, попросили дапамагчы Міжнароднаму гуманітарнаму фонду, бо спадзяюся, што новыя людзі выйдуць і ім трэба дапамога. Таксама падзякавалі за шматгадовую падтрымку. Закранулі пытанне, конечно, прыцягнення да адказнасці. Мы павінны разумець, што Гаага наконт справядлівасці і афіцыйнай інстытуцыі гэта крыху розныя накірункі, але ж сімвалічна, што гэта Гаага. І былі запэўнены, што Нідерланды застаюцца на баку дэмакратычных сіл, што гэта ў іх інтарэсах, каб Беларусь стала вольнай, незалежнай. То бок мы знайшлі яшчэ аднаго сябра, і, канешне, мы просім падымаць беларускае пытанне дзе толькі можна, на любых паседжаннях высокага ўзроўню ці на канферэнцыях, каб проста Беларусь гучала і пра Беларусь не забывалі. І калі вярнуцца да ўнутры беларускіх, дыаспаральных, скажем так, напэўна, справаў, мы з вами не бачыліся пасля таго, як скончыліся выбары ў каардынацыйную раду, прагаласавала нешмат людзей. Гэта, на ваш погляд, адзнака таго, які ўзровень цікавасці ўвогуле да працэсаў палітычных сярод дыаспары, а можа і не толькі дыаспары, а ўсіх беларусаў? Я бы не стала мераць цікавасць беларусаў да палітычных працэсаў толькі выбарамі ў каардынацыйную раду. Мы разумеем, што было шмат абставін, якія маглі паўплываць на вынікі галасавання. Я хочу просто сказаць, што я ўдзячная усім людзям, якія прымалі удзел у галасаванні, якія былі часткай фракцыі, якія галасавалі, а таксама тых людзей, якія арганізоўвалі гэтыя выбары. Мы павінны памятаць, у якіх цяжкіх умовах гэта робіцца, і, канешне, усе дастойныя павагі. Я думаю, што, можа быць, нават такі вынік быў прадказальны. І тут, конечно, ёсць над чым падумаць. Перш за ўсё, каардынацыйнай радзе самастойна трэба падумаць, як станавіцца бліжэй да народу і павялічваць цікавасць да гэтай структуры. Я ўпэўненая, што гэты трохкутнік, які мы пабудавалі, структуры, яны вельмі важныя, і іх трэба захоўваць і ўзмацняць. І я чула, што спікер каардынацыйнай рады мінулы, ці ён яшчэ дзейнічаючы, што трэба рэфармаваць каардынацыйную раду. Я не маю права, магчымасці ўмешвацца ў гэтую інстытуцыю, альтэрнатыўную інстытуцыю ўлады, бо яна самастойная. Вось, і таму, конечно, я ўпэўненая, што яны зробяць нейкія высновы з вынікаў выбараў і знойдуць рашэнне, магчымасці, інструменты, як павялічыць цікавасць да гэтай структуры і больш працаваць з беларусамі, з іх запытамі. Дзякую вялікі, спадарыня Светлана. Завяршаючы нашу размову, я хацеў бы звярнуцца да нашых слухачоў і гледачоў. Вот гісторыя, я пра яе не стаў зараз закранаць, але яна вельмі такая, кранальная, скажем так, калі беларус звярнуўся да Святланы падчас яе знаходжання ў Кіеве, што, маўляў, тут мне трэба перавесці дакумент адзін з Кіева ў Варшаву, баімся згубіць, поэтому поштай не перасылаем, можа быць, вы прывязеце. Што вот дзіўна, не ведаю, сама яна, ці там хтосьці, хто з ёй быў у камандзе, але гэты дакумент прывезлі. І Светлана адказала потым у каментарах, што а як не дапамагчы беларусу. І вось сітуацыя з падтрымкай Александра Меленкевіча яшчэ раз показала: беларусу. За 2 дні была сабраная неабходная на рэабілітацыю спадара Александра сума. Я хацеў бы зараз звярнуцца да вас, шаноўныя нашыя гледачы. Тут у нас у каментарах ёсць спасылачка на збор на байсоле Александра, жанчына з 2 дзецьмі,
просіць вашай падтрымкі і дапамогі. Яна зараз у складаным фінансавым становішчы з-за хваробы, з-за неабходнасці адной выхоўваць 2 дзяцей. І там засталося зусім не шмат, каб яна магла атрымаць гэтыя грошы і скарыстаць іх на першасныя выдаткі. Калі ласка, большая просьба да ўсіх, хто можа далучыцца, падтрымайце гэты збор. Мы са Святланай будзем вам удзячныя, таму што беларус беларусу беларус. Дзякуй, вялікі спадарыня Святлана. Дзякуй, Зміця. Да сустрэчы ўсім. Подписывайтесь на социальные сетки Светланы, пишите ёй у Threads. Як бачыце, яно працуе. Ну і, безумоўна, подписывайтесь на YouTube канал Еврорада. Жыве Беларусь! Жыве вольна!